Калі б яно сапраўды было пабудавана для людзей, але ж гэта для захоўвання бульбы. Гэта Немяшаева, пасёлак у Бучанскім раёне Кіеўскай вобласці. Адзіны ва ўкраіне інстытут бульбаводства. Тут захоўваюць унікальны генафонд бульбы, каля 3000 гатункаў. Падчас акупацыі ў лютым і сакавіку 2022 года расійскія вайскоўцы тут прыкрываліся мясцовым насельніцтвам як жывым шчытом і прыцэльна стралялі па цывільных жыхарах. Вось тут праязджаў бронетранспартёр. Ішоў пажылы мужчына гадоў 70, яны проста ў яго стрэлілі. Але пашанцавала, што ў нас быў фельчар, які ўжо не з намі, які аказаў медыцынскую дапамогу. Знайшлі леску рыбацкую, зашылі яму тую рану, ну і ён ўсё яшчэ жывы. Ну і він живий зараз ще. Больш за месяц супрацоўнікі інстытута жылі ў падвалах, якія служылі сховішчамі для селекцыйнай бульбы. 56 дарослых і 8 дзяцей спалі побач з мяшкамі з бульбінамі. Вось у гэтым падвале былі людзі, тут жылі. Вось тая печка, пра якую я вам распавядаю, якую мы тапілі, каб сагрэцца. Было ж холадна. Щоб обгріться. Сюди положили палети. Сюды паклалі палеты, хтосьці матрас прынёс ці яшчэ што. І так мы тут жылі. Жили. Ми якраз проживали в тій ділянці. Мы якраз жылі ў раёне сховішча, дзе захоўваецца наш генафонд, а гэта 3400 ўзораў і селекцыйны матэрыял. Ён назапашваўся гадамі, гэта, скажам так, ад часу стварэння інстытута, гэты селекцыйны матэрыял, які з'яўляецца зыходным для стварэння новых гатункаў. Вихідним матеріалом для створення нових сортів. Спадар Мікола пабудаваў палявую кухню на вуліцы і штодзень падымаўся а 6 раніцы, каб накарміць людзей. У гэтым будынку былі прадукты, якія людзі неслі з дому. Халадзільнікі пачалі размарожвацца, рыба, ўсё вясковае, усё. Я паглядзеў, які там тэрмін прыдатнасці, бачу, бяру і потым выкарыстоўваю ў кашу. Хлеб, калі пяклі, у нас заўсёды быў як норма, ну, паёк. Хаця выходзіць са сховішча было небяспечна. Я выйшаў прыгатаваць ежу, а потым побач страляніна, я ўпаў, ці ракета. Я паляжаў, падняўся, так і жылі. Так жили. Вони їздили на БТР. Яны ехалі на БТРах, а мы проста ці то стаялі анямелыя, ці клаліся на зямлю, і яны праязджалі. Вони проїжджали. Ну, Тут прямо по тэрыторыі, ззаду по тэрыторыі ехалі. От я ж казав, видно камери. Відаць кулявыя адтуліны і аднаго супрацоўніка І падстрэлілі. одного працівника підстрелили. Підстрелили? Да. Він виходив. Ён выходзіў з корпуса, і яны якраз ехалі, і куля трапіла яму ў жывот. Ад холаду ў падвале выратавала буржуйка, якую паставілі раней, каб не змерзлі каштоўныя бульбіны. Принесли сало. Прынеслі сала, я яго ўзяў, парэзаў, замарынаваў, а труба выходзіць на вуліцу. Труба виходить на вулицю там. Я загарнуў яго ў анучу, як мы рабілі дома. Узяў, павесіў, гэта пліта, печка гарыць. Ця пічка горить. Ну, дров, бачите? Вось дровы бачыце, і дровы ўсё яшчэ ляжаць. Тыя, якімі мы яе тапілі, яны там і засталіся. І яно там было гадзіну-дзве, а на вячэру я ўжо адрэзаў яго, каб усе пакаштавалі. Вось так і было. Нават праз 4 гады пасля акупацыі спадар Мікола не можа згадваць тыя дні без слёз. Знаєте, Ведаеце, тады я адчуваў, што ёсць адказнасць, што ёсць людзі. Увесь час людзі павінны былі не расслабляцца. люди не розслабилися. Хтось починає паніку. Хтосьці пачынаў і паніка. Коли вже це А калі гэта скончылася, то, ведаеце, тыдзень не мог адысці. неділю не мог ходити. Розумієте, що? Разумееце, што ўсё гэта пра душу. Коли дивишся, Калі глядзіш, малое дзіця бегае, яно без абароны, чакаеш, можа, яно сюды прыляціць. сюди прилетить, воно ж Калі б яго сапраўды пабудавалі для выратавання людзей, це сховище гэта для выратавання бульбы. для збереження картоплі.
Нават калі было мала ежы, ніхто не еў селекцыйную бульбу, распавядае дырэктар інстытута. Гэта адборны матэрыял, ачышчаны ад вірусаў і хвароб у лабараторыі. Замест гэтага яны рызыкавалі і беглі ў іншае сховішча з бульбай, якой кармілі супрацоўнікаў і раздавалі жыхарам вёскі. Так бульба ратавала людзей, а людзі бульбу. Яны таемна прабіраліся ў інстытут, каб падтрымліваць тэмпературу для раслін у прабірках. У сярэдзіне сакавіка, калі быў арганізаваны зялёны калідор, некаторыя супрацоўнікі змаглі вывезці з акупацыі унікальныя гатункі бульбы. Вывозілі бульбу, вывозілі, што маглі дзяцей. Каб вы разумелі, міні-бульбіны, якія мы атрымоўваем у лабараторыі, яны вагой ад 1 да максімум 5 грамаў. І яны налічваюцца тысячамі. У нас іх прыблізна 15 000 было гэтых бульбачак. Але каб вы разумелі, вось вы паклалі іх у невялікую торбачку і пайшлі сабе. Так у торбе атрымалася вывезці украінскі бульбяны генафонд, які прайшоў дзесяцігоддзі селекцыі. Міні-бульбіны высадзілі ў Вінніцкай вобласці, бо на Кіеўшчыне інстытут яшчэ доўга не мог працаваць на сваіх палях. Абсталяванне было разрабавана, а больш за 800 гектараў зямлі забруджаны выбуховымі прадметамі. По полях у нас ездзіла вайсковая тэхніка, і візуальна мы бачылі, дзе небяспечныя элементы. Візуально Бульба гэта не зерне, каб вывезці і дзесьці яго пасадзіць. це не зерно, щоб вивезти десь його посадити. Была вялікая колькасць матэрыялу, які трэба было пасадзіць. Тут былі валанцёры, сапёры, якія расчысцілі для нас першае поле, і мы пасадзілі. Цяпер удалося дасягнуць даваеннага ўзроўню, кажа дырэктар. Аднавіцца дапамаглі міжнародныя гуманітарныя арганізацыі, пабудавалі цяпліцы і абсталявалі лабараторыі. Агульная сума дапамогі склала каля 4 мільёнаў гривень. Мы інвеставалі гэтыя грошы ў тэхніку. У прыватнасці мы набылі машыну для ўнясення угнаенняў, трактар, машыны для сартавання бульбы, а таксама іншае абсталяванне, якое інстытут шырока выкарыстоўвае ў сваёй працы. Яно неабходна для селекцыі розных гатункаў бульбы, таму сучасная тэхніка вельмі важна. З-за наступстваў вайны інстытут увогуле адчуваў вострую нястачу такога абсталявання. Акрамя таго, Чырвоны крыж набыў у інстытуце партыі элітнага насення бульбы, каб раздаць для высаджвання ў прыфрантавых месцах. Вырошчванне такога насення пачынаецца з лабараторый, распавядае Таццяна, а потым працягваецца ў цяпліцах. Бульба ў працэсе свайго вырошчвання схільная да розных хвароб. Калі ад грыбных хвароб выпрацавана тэхналогія вырошчвання, ёсць неабходныя прэпараты, фунгіцыды. Дык ад вірусных хвароб мы можам толькі аздараўліваць. Напрыклад, біятэхналагічнымі метадамі, выкарыстоўваючы хіміятэрапію і тэрматэрапію. Застосовуючи хіміятэрапію і тэрматэрапію. То бок мы атрымліваем здаровае насенне, якое характарызуецца высокімі паказнікамі ўраджайнасці. І каштоўнасць у тым, што гэта такое каштоўнае насенне бульбы, якое мы атрымоўваем, які можам забяспечыць фермераў, якія займаюцца вырошчваннем бульбы. Якасным айчынным насеннем бульбы. Яке ми отримуємо, яким ми можемо забезпечити фермерів, які займаються вирощуванням картоплі, якісним вітчизняним насінням картоплі. Штогод інстытут выводзіць некалькі новых гатункаў бульбы, прыдатных для украінскіх земляў у розных рэгіёнах, а таксама працуе з бізнесам. Це створення сортів. Гэта стварэнне гатункаў прыдатных для чыпсаў, стварэнне гатункаў прыдатных для бульбы фры, дыетычных гатункаў. Дієтичні, співпраця і Супрацоўніцтва з бізнесам дае магчымасць бізнесу зменшыць выдаткі падчас вырошчвання бульбы, бо нашае насенне таннейшае за імпартнае. А ў сваю чаргу бізнес, які купляе айчыннае насенне, дае магчымасць падымаць айчынную навуку. дає можливість піднімати Я не кажу фермерам, давайте на патрыятычнасці купляйце нашу бульбу. Зарабляйце грошы. І калі гэты гатунак вам дае магчымасць знізіць сабе кошт і атрымаць ураджай не горшы за замежныя гатункі, а некаторыя нашыя гатункі могуць даваць і 100 тонн з гектара. Для украінцаў бульба гэта не проста агародніна, гэта другі хлеб. Картопля сама як культура. Бульба сама як культура унікальная. Яна належыць да 4 стратэгічных культур на планеце. Пасля рысу, пшаніцы да кукурузы яна знаходзіцца на 4-м месцы. Калі браць нашу краіну, дык па харчоваму складніку яна бадай на 2-м месцы пасля пшаніцы. Після пшениці.
Але ж нават бясцэнны генафонд не ёсць больш каштоўным, чым людзі. Вось усё гэта тут захоўвалася. Але, як сказаў дырэктар, людзі даражэйшыя. Бульбу перанясём, у кучу складзём, Нічого її, в кучку здвинемо, а людзей трэба неяк размясціць, выратаваць і зберагчы. Таму казаў, нават калі нешта прападзе, і што? Мы выратуем людзей, захавалі і гатункі, захавалі людзей. Усё, слава Богу.